Пабудаваць свой асабісты горад як толькі табе хочацца з блэкджэкам і іншымі забаўкамі, паторкацца з планіроўкамі, дарогамі, картамі, працягваць слупы лэп, капаць тунэлі, узводзіць школы і кіраваць падаткамі. Калі хоць нешта з гэтага не выклікае ў вас жаданне ўзяць водпуск на тыдзень ды занурыцца ў размеркаванне светлафораў па вашым новым горадзе, мне будзе цяжка патлумачыць, што такога ёсць у горадабудаўнічых сімулятарах тыпу City Skylines ці SimCity. І таксама цяжка будзе патлумачыць, чаму нават з сур'ёзнымі тэхнічнымі прыколамі я працягваў набіваць вячэрнія гадзіны за City Skylines 2. На днях я прасядзеў у ёй да 3 ночы. Калі я апошні раз так рабіў з гульнямі? Мне падаецца, што шмат гадоў таму. Вітаю, я Рудзі, і не адкладваючы ў даўгую скрыню, так бы мовіць, з нагі уварвёмся ў агляд. Гэта ж сапраўдны аграгарадок пасярод аднапавярховай вёскі. Стаіць два якіх-небудзь, не ведаеш, мапідаўскія высотачкі з мапідаўскімі шпалерамі. Цудоўненька. Зараз дзе-небудзь Еўраопт тут ляпнем, і хіт, і светлафор, і будзе проста шчасце. За тэхнічную частку гульні ўзяць бы пугу ды прайсціся па сраках распрацоўшчыкаў. Гэта факт. І нават тое, што яны папярэджвалі, нібыта гульня выглядае не так ідэальна, як хацелася бы. Але ж за пару дзён па рэлізе яны паспелі нешта выправіць, а нешта зноў паламаць і зноў выправіць. Давайте паглядзім, ставім паўнаэкранны рэжым. Вось бачыце, ўсё такое, як у матрыцы, падвісае, ўсё нібыта на хуткасці 0.25. Ставім аконны без рамкі, все тое ж самае. А цяпер ставім аконны рэжым і вуаля, яно ўсё лётае. А учора таксама ўсё працавала добра. Дарэчы, невялічкі лайфхак, такі баг, калі гульня нібыта па хуткасці чвэрць ад нармальнай, выпраўляецца яшчэ адключэннем вертыкальнай сінхранізацыі. Праверце, калі, як я, пакутуеце ад гэтых прыколаў. У інтэрнэтах пайшла чутка, што такія фрызы звязаныя з рэндерам зубоў у персанажаў. Але распрацоўшчыкі адказалі, што на прадукцыйнасць гэта не ўплывае. Ось такім жалезам, што бачыце на экране, спачатку яна на 2К і высокіх наладах працавала з добрымі фрызамі, а потым пачала лётаць, а потым працаваць толькі ў аконным рэжыме. Потым зноў падрамантавалі. Тэхнічныя рэлізы, якія, дзякуй, не скажаш. Як бы мне не хацелася новы горадабудаўнічы Sims, але ж лепей бы перанеслі рэліз на пазней, ці для зусім пантанных выпулілі ў ранні доступ. Не ухваляю апошнія тэндэнцыі на выпуск сырога прадукту. Выдаўцом выступае Paradox, для якіх шліфаваць свае стратэгіі цягам гадоў сотнямі латак і дапаўненняў з'яўляецца нормай. Яны давядуць гульню да розуму, факт, але паўтаруся, такі падыход я не ўхваляю. Перад намі ўсё той жа City Skylines. Гэта і на першы погляд, і на другі, і нават на трэці. Гэта асабістае ўражанне, і яно заснавана амаль ні на чым, акрамя ўспамінаў 10гадовай даўніны. 8гадовай. Таму, калі ласка, даруйце тыя, для каго першая частка, як настольная кніга з 500 гадзін. Я не буду параўноўваць з мінулай гульнёй, я просто пакажу тое, што мяне ўразіла, ці не, у другой. Можна не хадзіць вакол адразу, сказаўшы, што другая частка ў першую чаргу была прычынай зноў сесці за любімае будаванне гарадоў. Так проста паставіць першую паколупацца ў ёй тыдзень я не маю часу ці нейкага асабістага жадання. Ёсць шмат і іншых гульняў. Была трэба нейкая нагода, і яна з'явілася ў выглядзе другой часткі. Я зразумеў амаль адразу, што мне гэтага не хапала, а жаданне ляпіць новы нью-нова грудак проста драмала недзе ўнутры. Зладзіўшы стрым разам з гледачамі, пачаў з навучання. І першае ўражанне, якое пацвярджаецца дагэтуль з кожным заходам у гульню, тут нічога кардынальна новага. Графіка выглядае нармальна. Пэўна адрозніваецца ад першай часткі без нейкіх з майго боку пытанняў. Чубракі тусяць бандамі на прыпынках, чакаючы аўтобус, выходзіць з метро натоўпамі ды стаяць у доўгіх заторах на дарозе. О, вось гэта я разумею. Шчыльнасць насельніцтва. Людцы, куды стаім? Што раздаюць? Колькі чакае? 243. Што робіцца? А з якога? А куды яны ўсе едуць? Давайте разбірацца. Усё дэтальна, кожную машынку можна разгледзець, але не хапае ўбачыць канкрэтна яе маршрут.
толькі фінішны пункт. Гэта бы добра дапамагло наладзіць рух. Часцей ты вырашаеш праблему на лакальным скрыжаванні, не маючы магчымасці хутка зразумець, адкуль растуць ногі затору і куды усе едуць. Толькі асобнае аўто з усяго потоку. Думаю, гэта, як і шмат чаго іншага, дададуць пазней з дзясяткамі DLC. Пагаджуся з распрацоўшчыкамі, што усунуць усё цікавае і карыснае, што было нароблена імі і модаробамі за апошнія 8 гадоў у бягучы праект, было складана і таму трэба крыху пачакаць. Але не скасоўваецца жаданне, каб гэта было ўсё адразу, і калі б упіхнулі, злавілі бы шмат рэспектаў. З новаўвядзенняў, зноў жа наколькі памятаю па першай частцы, тут з'явілася магчымасць забараняць ехаць у пэўны бок на скрыжаванні, што добра разнастайла наладку руху і дапамагае на складаных участках. Раней, падаецца, быў толькі знак стоп. Дарогі, раёны, занаванне, ўсё як і было, зроблена неяк крывавыдзяленне зон пад забудову каля дарог. Незразумела, як гульня пасячэ гэтыя квадрацікі па пракладцы. Трэба спачатку уляпіць шлях і толькі тады ўбачыць. Лічы іх, не лічы, а яно падзеліць як хоча, асабліва калі ландшафт нероўны. Ці пасля пракладкі без папярэджванняў будынак рэзка апынецца закінуты, бо ты неяк не так паклаў асфальт. Гэта часта ў нейкіх закутках з няроўнасцямі, але ж было б няблага і падказаць загадзя пра тое. Зялёныя пад жытло, якія ў сваю чаргу падзяляюцца па шчыльнасці, сінія на камерцыю, жоўтая індустрыя і фіялетавая пад офісную забудову. Размяркоўвай, будуй школы, каледжы, медпункты, паліцэйскія ўчасткі, пажаркі і так далей. У самой механіцы нічога рэвалюцыйнага. Толькі што з электрычнасцю цяпер могуць быць пытанні, калі на нейкім участку трэба так шмат, што праз перанапругу трэба весці асобную лінію і ставіць трансфарматор. Ці такое было ў першай частцы? Наш горад з'яўляецца пасярод вялікай тэрыторыі ў абмежаваных клетачках, суседнія ад якіх з часам можна будзе набываць. І тэрыторыя сапраўды вялікая, па краях якой ёсць пункты самалётаў, шашы, лэп і караблёў, каб у будучыні злучыцца з выдуманымі суседзямі. Ну там прадаваць лішк электрычнасці, вады ці наадварот закупляць. Пры росце гарадоў заводаў чакайце павелічэнне нагрузкі адтуль і туды грузавых машын ды турыстаў. Прыйдзецца ладзіць дадатковыя дарогі, развязкі і чыгункі, каб усіх растасаваць. Ляпіце іх самі ці стаўце падрыхтаваныя, шашы, аднабакоўкі, шматпалоскі, варыянтаў дастаткова, падняць над усім метраў на 50 ці закапаць глыбока ў тунэлі, як і заўсёды да іх метро, аўтобусныя прыпынкі, маршруты, трамваі і электрычкі. Карацей, увесь гэты гарадскі варушняк. У адрозненне ад астатніх гульняў сімулятараў, у гэтай я упершыню не адчуў складанасць бюджэтам. Як і заўсёды пачынаецца з баланса плюс-мінус пару тысяч, і ты разважаеш над кожнай будоўлі, бо што месячная плата моцна адаб'ецца на грашах. І звычайна, як толькі ты выходзіш у нейкі плюс, з'яўляецца чарговая бяда, праз якую зноў нешта трэба купляць і зноў ісці ў мінус. Заўсёды, нават на позніх этапах горада, баланс было лёгка парушыць. Тут жа з павелічэннем насельніцтва нашаму гораду будуць даваць новы ўзровень, тыпу пераход з вёскі ў аграгарадок, адзначаецца выдачай пунктаў развіцця, за якія разблакіруем на выбар нешта новае. Ці магчымасць пабудаваць вялікі шпіталь, ці сонечныя батарэі і так далей. А яшчэ падкідваюць грошы, скажу вам, немалыя. Карацей, ці з балансам яны накруцілі і стала прасцей зарабляць, ці я навучыўся рабіць гэта лепш. Але з грашыма праблем не ўбачыў і зараз магу купляць умоўна, што захачу і ставіць, не гледзячы на кошт арэнды. Магчыма, наўмысная казуалізацыя і спрашчэнне, а магчыма, гэта мне проста выпадкова атрымалася наладзіць сістэму. Пад канец я ўжо назбіраў каля 50 мільёнаў з улікам, што самае дарагое ў гульні, ну, можа, якіх 6. Усё ж гэта выглядае на спрашчэнне. Дакладна дапаможа сэканоміць шмат грошай на пачатку, уручную кантраляваць выдаткі розных службаў, трымаць на мяжы таго ўзроўню, колькі трэба, каб не малаціла ў халастую. Таксама можна падзяляць горад на раёны і прывязваць канкрэтныя службы да іх. Стварайце свае фрунзенскія, першамайскія, стаўце асабістыя школы, могілкі і таксапаркі, нібыта ў сапраўдным горадзе. На жаль, для мяне тут няма такой цікавай рэчы з SimCity, якая моцна падабалася, выконванне квестаў, калі можна было кіраваць якой машынай хуткай дапамогі і ездзіць па горадзе ці на пажарцы, ці на катафалку. Кайфова іншы раз паганяць па ўласна створанаму полісу, сутыкнуцца з уласна жа створанымі заторамі і праблемамі. Нават і не дадаць шмат да агляду, бо і
складана прыдумаць, як падаецца, нешта рэвалюцыйнае ў жанры пабудовы гарадоў. Ну, ці я сыходжу з логікі, што буду гуляць нават у недароблены абмылак, бо проста люблю такі тып сімулятараў. Мне не хапала больш статыстыкі, інфармацыі па руху, нейкай суперсапраўднай сімуляцыі па кожнай службе. Напрыклад, бачыць, хто канкрэтна вучыцца ў пачатковай школе, з якіх будынкаў, каго і куды трэба падвозіць аўтобусам, зладзіць спецрэйсы з нізкім коштам, а не проста вобласці і агульная колькасць вучняў. Ад такой адыгроўкі я бы кайфануў у 2 разы болей. Яшчэ тут ёсць вытворчасць, можна здабываць нафту, руду, вырошчваць зерня, ёсць шмат нейкіх лічбачак, інфатаблічак, чаго не хапае, чаго шмат, гэта некуды на нешта ідзе, але яно выконвае ролю проста быць. За ўсю гульню ні на што не ўплывала. Пару разоў показала, што нейкаму там заводзіку не хапае каменя, але за свае 30 плюс гадзін я з гэтым не сутыкаўся ўсур'ёз, каб яно на нешта ўплывала. Просто зарабіў месцы здабычы, каб задаволіць нейкія лічбы і ўсё. Яна тэхнічна сыравата, бо сустракаюцца і правалы ў тэкстурах, нейкія падзенні FPS, цені б'юцца на пікселі, але агулам працуе, і гэта не бета-версія, як нехта кажа, і далёка не альфа. Зразумела, за гэта ўсё роўна, я лічу, трэба ўляпіць тлусты мінус. Напрыклад, па будоўлі такой штукі, як адронны калайдер, раптоўна патрэба ў вадзе і ачыстцы падскочыла да 4 мільёнаў, пры звычайных на ўвесь горад 500 тысячах. Хутчэй тое баг, бо ніякіх папярэджванняў пра падвышаны ўзровень патрабаванняў не было. Паўтаруся, што другая частка агулам не нешта новае, а проста добрая нагода, каб зноў сесці на пару тыдняў у будаванні гарадоў. Калі тое для вас не прычына купляць гульню, можете спакойна ўключыць першую. Канцэптуальна нічога не змянілася, ды пачакаць выпраўленняў, дзясяткаў дапаўненняў і ўсяго таго, што зробіць яе, на ваш погляд, паўнавартаснай. Мне жа хапіла, каб 30 з гакам гадзін з задавальненнем пакалупацца. Ды і выглядае яна прыгажэй за першую, ўсё ж 8 гадоў прайшло. Паважаныя гледачы, YouTube не разумее беларускі контент і не прасоўвае яго, таму калі ласка, падзяліце гэтым відэа з сябрамі, націсніце панскі ці панінскі лайк, ды напішыце шляхетны каментарый. Дзякуй вялікі спонсорам з Patreon і YouTube за вашу падтрымку. Нагадваю, што са студзеня ў YouTube вернуцца гульнявыя навіны, зразумела, з раннім доступам на Patreon. Ды і агулам контенту павінна стаць болей. Усё гэта магчыма дзякуючы вам, і калі хочаце далучыцца до суполкі неабыякавых людзей, спасылкі ў апісанні. З вами быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю, і да новых сустрэч. І не забывайце пра канал са стрымамі, зараз там праходзім Alan Wake 2 і можна паглядзець на Cities Skylines 2 таксама.